Вітаю, шановнае гаспадарства, у прамым эфіры 6 Беларусь, у студыі Евген Казакевич, і сёння з намі па добрай традыцыі ў чацвер заснавальнік белага легіёна Сергей Бульба. Сергей, вітаю, рады вас бачыць. Добрый вечер, взаимно. Так, на жаль, па тэхнічных прычынах, выбачаемся, ў мінулы чацвер эфіра не было, але вось сёння, я думаю, мы абмяркуем усе пытанні і ўсе тэмы, якія ў нас ёсць. І нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры, таму, паважаны гледачы, калі у вас ёсць пытанні ўжо да Сергея, альбо яны з'явяцца падчас эфіру, пішыце іх, калі ласка, у чаце пад гэтым відэа. Самае цікавае, як звычайна, я абавязкова агучу. Сергей, ну што ж, давайте пра адкрыццё мяжы. Польша адкрыла мяжу з Беларусю, пратрымаліся 2 тыдні. Ці дабілася сваіх мэтаў Польша, на вашу думку, раз адкрыццё мяжы адбылося? Евген, хутчэй за ўсё яно адбылося пад уціскам той ж Нямеччыны. Уся астатняя Еўропа ад Польшчы патрабавала як бы так, перастаць. Давайте перастанем несці эканамічныя страты, і ўсё. То бок, хутчэй за ўсё, это галоўны аспект. Чаго Польша дасягнула, пакуль што не відаць. Калі паглядзець на дынаміку зніжэння міграцыйнага этого потоку, то магчыма. Тое, што нарэшце Лукашенко зноўку загаварылі, Анджэліку Борыс дапусцілі да Анджэя Пачобута, што для Польшчы вельмі важна, это таксама адбылося. Да, вот дальнейшыя нейкія крокі. Глядзіце, мала хто гаворыць пра тое, што Кітай за гэты час перанакіраваў свой грузапаток цераз Піцер. Цераз піцерскі порт яны грузяцца на караблікі і плывуць адпаведна на цэнтральную заходнюю Еўропу. То бок, вот тая фундаментальная, скажем так, падача Польшчы, што Польшча показала, што менавіта не Беларусь, а менавіта яна ёсць брамка да еўразвязу. Як бы Кітай паглядзеў, пакруціў галавой і вырашыў, што і сядзіце за сваёй брамкай. Дарэчы, Сергей, а якую ролю Кітай адыграў у вось гэтай всей гісторыі з мяжой, з адкрыццём гэтай мяжы? Бо мы ведаем, што там літаральна за некалькі дзён да адкрыцця мяжы у Беларусі быў з візітам чалец камітэту палітбюро, камуністычнай партыі Кітаю Лі Сі. Там таксама, бо шмат хто казаў, што там вось Лукашэнку там прыціснулі, Лукашэнку тое, ён пайшоў на нейкія саступкі, але пакуль мы тыдзень прайшоў, мы пакуль нічога гэтага не заўважаем. Пакуль ж толькі зніжэнне дынамікі колькасці нелегальных мігрантаў. Бок яна паступова пакуль зніжаецца. Я б яшчэ ў гэты ж ланцужок паставіў, што ў першую чаргу адразу у Варшаве з'явіўся быў Ван І, это кіраўнік міністэрства замежных спраў кітайскага. То бок это толькі палова тое, што ў Беларусь прыязджаў Лі Сі, а яшчэ важна, што ў Варшаву прыязджаў таксама важны чыноўнік. І тут, разумееш, наколькі Кітаю цікавая стратэгія, якую здзяйсняецца рукамі Расіі. Вот тут важна, разумееш? І вось тут толькі ўскрые тая дынаміка ці зноўку пойдзе павелічэнне колькасці, ці зніжэнне колькасці нелегальных мігрантаў, тут будзем глядзець па сітуацыі. Глядзі, тут розніца, у прынцыпе, тактычны і стратэгічны інтарэс таго ж Пекіна. Здавалася б, з аднаго боку Пекін зацікаўлены, каб Беларусь мела добрыя стасункі з суседзямі, каб не цярпеў транзіт кітайскага тавару на еўразвяз. Это з аднаго боку. Але ж калі Кітай, у прынцыпе, ёсць стратэгічны натхняльнік на Расіі на вайну з еўразвязам, то тады, як бы так, стратэгічна ўключаюцца другія пункты. Вот чаму менавіта, глядзіце, калі раптам зараз пачне ўсё ж такі павялічвацца колькасць вот этих самых нелегалаў, то это будзе сведчыць пра тое, што Кітай зацікаўлены стратэгічна ўсё ж такі, каб Расія завязалася з еўразвязам, я маю на ўвазе ў нейкія вайсковыя дзеянні. Глядзі, тут ёсць самая такая інфармацыя, яна дастаткова як бы так закрытая, тут адна разведсупольнасць, не еўрапейская. Подсвяціла для Еўропы тое, што некалькі гадоў ужо Расія пастаўляе якраз у Еўропу, у цэнтральную, заходнюю Еўропу, пастаўляе аўтаматы Калашнікава без нумароў. Не са збітымі нумарамі, а менавіта адразу без нумароў. І што робяць яны это самае, у гэтых самых бочках, напрыклад,
з машынным алеем, то бок на заводзе запячатаным, усё цэнтралізавана. То бок это не кустарная вытворчасць, это ну, звонку ты нічога не ўбачыш. Ну. Еўрапейцам эту вот літаральна колькі тыдзень таму падсвяцілі эту інфармацыю, але ж ну, еўрапейскія службы маўчаць, пакуль мы нідзе не бачым. А вот гэтыя прадстаўнікі разведсупольнасці, якія як бы так закінулі інфармацыю, яны кажуць, што это адбывалася ўжо працягам 4 гадоў, і што еўрапейскія службы празяпілі. І што кажуць, што калі зараз Пуціну трэба будзе паказаць Еўропе, што НАТО нічога не вартае, то якраз палыхнуць вот якія-небудзь арабскія бунты якраз вот ці ў Францыі, ці ў той ж Нямецчыне. То бок, ну, час пакажа, але ж Расія не здарма рыхтавала ўсю вот эту вот стратэгічную сваю канцэпцыю з нелегальнай міграцыяй. Памятаеш, калі Трамп толькі прыйшоў на другую кадэнцыю, зайшоў, Вэнс тады прыязджаў у Еўропу, і нават ён акрэсліў, што вы, еўрапейцы, вы тут што, зусім это збрэндзілі? Вы што не бачыце, што у вас пад носам адбываецца? Што у вас вот этой нелегальнай міграцыі закладаецца міна запаволенага дзеяння, якая спрацуе ў любым момант. Ну, але ж еўрапейцы сапраўды са сваім это... Ой, як там, толсты гамбургер рот залепіл пузатаму бургеру. То бы ім сапраўды не да гэтага, да. У іх это самае, у іх сваё мерыла жыцця, яны сапраўды да такія рэчы не звярталі ўвагу. Але ж Расія правяла сур'ёзную падрыхтоўчую работу, і вот тут мы з вами зараз бліжэйшым часам будзем сведкамі, наколькі Кітаю трэба зараз, каб Расія увязалася ў вайну менавіта з еўразвязам. Сергей, слухайте, ну вы зараз актыўна ўжо некалькі там тыдняў ходзяць чуткі, ну тут у Польшы, да, што Польша рыхтуецца адкрыць усе пункты пропуску, так, і Казловічы, і Бабровічы, да? Баброўнікі, так, вось. Ну, амаль усе пункты Польша плануе таксама адкрыць. Чуткі такія ходзяць, доказаў пакуль у нас няма. І вось зараз адкрылі гэты памежны пераход Брэст. На вашу думку, якіх крокаў зараз чакаць ад Лукашэнкі ў бліжэйшы час? Ці можа новая партыя палітвязняў можа выйсці? Ці гэты крызіс спыніцца? Ці будзе спрабаваць неяк стасункі з Польшай наладзіць? Ці можна так падумаць, прааналізаваць? Па-першае, ўсё перакрыццё мяжы адбывалася яўна не з-за гэтых вайсковых навучанняў Захад-25. Все это зразумелі, колькасць трусакоў, якія былі на беларускай тэрыторыі, нават літоўская разведка, якая у прынцыпе, ну, як бы так вельмі хвалявалася, нават яны заявілі, што русакоў было на беларускай тэрыторыі каля 2000. Беларускае міністэрства абароны дало інфармацыю, што ўвогуле каля 1000. Так вот, мы бачым, што толькі Польшча перакрыла мяжу менавіта скарыстаўшыся нагодай таких самых вайсковых навучанняў. Не маленькая Літва, не Латвія, ніхто не стаў перакрываць, таму што ўсе разумелі, што пагрозы этой вайсковыя навучанні ніякія не нясуць. То бок відавочна, што Польша вырашала нейкія больш стратэгічныя для сябе пытанні. Ну і я ўжо казаў, у маім разуменні Польша проста зрабіла як бы так сур'ёзны ход, заявіўшы, я калісьці узгадываў ўжо, што 90-е гады Польшча якраз паднялася на пасярэдніцтве паміж Еўропай і вот этой безумнай прорвай, это былы Савецкі Саюз. Вот падобна, што зараз Польшча зноўку хацела на сябе ўзяць эту асноўную ролю, што яна ёсць брама да Еўрасаюзу, менавіта вот і кітайскіх грузаў, усяго астатняга. Ну, але ж, вот, як гавораць, што-то пашло не так. Что-то пошло не так, потому что Китай поглядел, Китай як бы так отправил одного чиновника у Варшаву, другого чиновника у Минск. Ну, я не сомневаюсь, что были консультации так само с Москвой, пасля чаго Пекин вырашыў перанакіраваць этот грузопоток через Питерский порт. Так что тут, ну, як бы так, час покажа, хто тут з гульцоў, што стратэгічна якую гульню вядзе. Калі мы бачым, прыйшла канферэнцыя па бяспецы ў Варшаве, і міністр замежных справ Украіны Сібіру заявіў раптам, што вайна закончыцца ў 25-м годзе. На чым ён грунтуецца, я не ведаю, мне б таксама было, калі шчыра паслухаць. Ну, але ж пакуль што ніякай сур'ёзнай інфармацыі няма.
А вот тое, што я сказаў у першай частцы, тое, што Расія можа якраз вот эту вот скарыстацца нарэшце той нелегальнай міграцыі, якую яна закінула ў Европу, што яны гатовыя, каб узорваць Европу знутры, то ну вот это як бы так, это мина запаволенага дзеяння, якая застаецца ну, актуальнай для Европы як бы на бліжэйшы час. Усе разумеюць па той сітуацыі, вот, што адбылася з залётам гэтых дронаў, што аказалася у Европе заканадаўча не можна збіваць гэтыя дроны. А ўсе разумеюць, што Еўропа абсалютна не гатовая ні да якай вайны. Разумееш, я вот, напрыклад, калі запытваўся украінскіх афіцэраў, чаму яны не як бы так, ну, тым больш была, скажем так, падача ад прэзідэнта Украіны Зеленскага, про тое, што трэба маскоўскіх чыноўнікаў ўсё ж такі навучыць, дзе ў іх там бліжэйшае бомбасховішча. То я запытаўся, чаму так актыўна не адпрацоўваюць Маскву, на што мне як бы так аргументавана патлумачылі. Кажа, глядзі, яны сцягнулі дастаткова моцную супрацьпаветраную абарону, стварылі дастаткова моцны менавіта над Масквой, і для таго, каб гэты купал, напрыклад, вот 1000 адзінак, якая ляціць на Маскву, у адзін дзень Расія спраўляецца з этой 1000. То бок, разумееш, напрыклад, для таго, каб прабіцца, каб нешта прабілася на Маскву, трэба перагрузіць супрацьпаветраную абарону расійскую недзе 1500 адзінак адначасова, якія будуць ісці ў гэтым накірунку, разумееш? Вот тое ж самае, калі на Европу, на Польшчу пашлі это 22, ці колькі там это, хто кажа 19, то 22 это падманкі шахедаў. Еўропа была ўжо ў шоку. А што ж будзе, калі, напрыклад, на іх адправіць вот такую масу? Прычым не толькі шахедаў, а ў тым ліку, як зараз па Украіне Расія работае. Калі это будуць і сур'ёзныя ракеты, і гіперзвукавыя, і ўсё астатняе разам з шахедамі, ну, што тады Еўропа зробіць? Разумееш, траціць кожны раз ракеты ад Пэтрыота, якія рэальна каштуюць там мільёны, траціць на вот нейкія мапеды, это лятучыя шахеды, якому там максимум цана там ад 2-3 тысячи, максимум до 15 тысяч доляраў. То, ну, слухай, Европа вельмі хутка вычарпае свой запас ракет для Пэтрыота, і што далей? Яна застанецца абсалютна безабароннай. І Пуцін это цудоўна разумее на сённяшні дзень. Так што я б не сказаў, што ініцыятыва менавіта на баку як бы Еўропы. Што ж, паважаныя гледачы, я нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры, таму калі ёсць пытанні да Сяргея, пішыце іх у чаце пад гэтым відэа. Ну яшчэ невялічкая прапанова для вас. Як ведаеце, мы ўжо амаль год працуем як можам, на жаль, толькі адзін эфір. Змагаемся з усімі цяжкасцямі, і вось тут зверху надо мной ёсць QR-коды на Buy-me-Coffee, і яшчэ на адзін сайт, і ёсць спасылкі пад гэтым відэа, калі у вас ёсць магчымасць, але калі ласка, з Беларусі, нават не думайце данаціць. Калі вы за мяжой, альбо ёсць у вас знаёмыя за мяжой, вы можете іх папрасіць, яны могуць гэта зрабіць. Калі нават адзін з 10 наших, тых, хто падпісаў наш канал, заданаціць па $1, то мы зможам вярнуцца і працаваць як год таму, рабіць па 5 эфіраў кожны тыдзень, магчыма, нават і болей. Таму давайте паспрабуем разам падтрымаць наш канал і каб атрымоўваць як мага больш рознай інфармацыі, цікавай інфармацыі, каб як мага больш было ў нас розных гасцей, розных меркаванняў. Як вы ведаеце, мы заўсёды даем слова любым прадстаўнікам беларускай апазіцыі, з задавальненнем паразмаўляем і выслухаем іх думкі. Ну што ж, мы працягваем. Сяргей, расійскія знішчальнікі на мінулым тыдні заляцелі на тэрыторыю Эстоніі, прыбылі там 12 хвілін. 2 знішчальнікі расійскія прыляцелі на малой вышыні над платформай Петра-Балтик у Балтыйскім моры. Расійскі самалёт-выведнік заўважылі над Балтыйскім морам. Германія падымала свае знішчальнікі. І ўсё гэта адбылося вось на мінулым тыдні літаральна за некалькі дзён. Гэта што? Гэта такі працяг расійскага тэставання НАТО? Наколькі ў іх моцныя нервы яны спрабуюць праверыць? Ну, па-перш за ўсё, глядзі, 12 хвілін можна гарбаткі папіць, выпусціць увесь боезапас ракет і яшчэ раз папіць гарбаткі. Эстонія паспрабавала заклікаць НАТО, альянс, што давайте хаця б згодна 4-му, ладно, 5-й протакол не будзем уключаць, а вот 4-й протакол, такуем парушэнне мяжы.
На што, ў прынцыпе, альянс сказаў: слухайце, калі на кожнае парушэнне мяжы мы будзем рэагаваць тым, што будзем збірацца ўсе разам нешта вырашаць, то ў нас як бы хутка як бы так мы стомімся, і нам это перастане быць цікавым. Нешта ў такім плане, разумееш? Ну, нездарма на сённяшні дзень ужо жартам НАТО расшыфроўваюць абрэвіатуру НАТО як No Action No Only. То бок ніякіх дзеянняў, толькі размовы. Таму Путін ўсё роўна разумее, Путін усё это прамацоўвае. Глядзі, я б сюды ж аднёс пастаянна тое, што перыядычна, напрыклад, у Даніі ці ў Галандыі закрываюць аэрапорты, тое ж самае ў Нямецчыне перыядычна. То бок адкульсьці з'яўляюцца дроны, якія раптам лятаюць над вайсковымі аб'ектамі, над аэрапортамі сур'ёзнымі, глобальнымі, да. І прычым ніхто не ведае, адкуль яны бяруцца. Выказалі меркаванне, што это якраз караблі, якія праходзяць, щось это з іх запускаюць. І ўжо нават былі недзе, по-моему, ці то датчане вылічылі на нейкім караблі, дзе была расійская каманда, што это адтуль запускалася. Плюс рэп, радыоэлектроннае падаўленне Расія прымяняе. Вон недавно міністр обороны, жанчына кіраўнічка адной з краін міністэрства обороны прылятала, дзе яна атрымала праблемы па лініі. Расія спрабавала, скажем так, так званы спуфінг, то бок падсунуць непраўдзівыя каардынаты, да, падмяніць сапраўдныя каардынаты месцазнаходжання. То бок складзецца ў адзін ланцуг. Расія ўжо сур'ёз прамацоўвае, Расія прыглядаецца, як што будзе. І калі, напрыклад, можна было сказаць, што 2 гады таму Расія яшчэ сумнявалася, ці ўключыць НАТО 5-й пратакол, ці яны там стануць усе, там, скажем так, адзін за аднога, то на сённяшні дзень усе разумеюць, што калі нешта пачнецца, разбяжыцца тое НАТО, і ў першую чаргу это будзе суцэльная дэмаралізацыя для ўсёй Еўропы. Вот у чым праблема, разумееш? Слухайте, а калі ўсё ж таки вось Польша заявіла, што будуць збіваць самалёты расійскія, калі ўсё ж таки такое адбудзецца, гэтыя самалёты, якія парушаюць паветраную прастору, ўсё ж таки будзе такі інцыдэнт, і ён будзе збіты, як у свой час Турцыя, так, як вы цудоўна памятаеце. Што будзе? Гэта будзе для Расіі як чырвоная анучка, што ах, вы так, і для прапаганды гэта будзе шмат ежы, што вось, глядзіце, збіваюць нашыя самалёты, все, трэба іх бамбіць. Ну, з Польшай, глядзі, з Польшай асцярожна. Вот на маё разуменне, што Расія з Польшай працуе цераз палітыкаў на сённяшні дзень. Вот калі звярнуць увагу на пра мінулыя выбары, прэзідэнцкія ў тым ліку, звярнуць увагу на тых кандыдатаў, які там набралі, там па 3, па 4%, па 5%, то, ў прынцыпе, гэтыя кандыдаты, это ж вырошчваюцца на наступныя выбары. То бок да наступных выбараў іх медыйна скачаюць, пампуюць. То бок Польшчу рыхтуюць прыкладна па тым жа ж русакі, па тых жа ж лекалах, што яны Украіну вялі, што яны кожную краіну. Яны стараюцца раскласці мясцовыя эліты, перасварыць іх паміж сабой. І вот калі ўжо адзінства не будзе сярод палякаў, вот тады як бы так сур'ёзна ўжо Расія нешта пачне. Польшча стратэгічная, натуральна, бо яна сюды як бы так укладае багата грошай, стараецца максімальную колькасць агентуры набыць для сябе, это відавочна. Польшчу яна наўрад ці по Прыбалтыцы гавораць, што край Божа, калі Прыбалтыка адрэагуе, то вот Пуцін маўляў, што асабіста ён вельмі грэбліва ставіцца да незалежнасці балтыйскіх нашых рэспублік трох. І калі з іхняга боку нешта адбудзецца, то тады можа там як бы так нешта непланавае адбыцца, разумееце? А так яны пакуль яны нешта прамацоўваюць, яны нешта правяраюць, яны паціху, яны, бачыш, эскалацыю праводзяць як бы так паступова, крок за крокам. То бок а менавіта крок за крокам, гледзячы, як што будзе, куды што ідзе, як рэагуюць. У тым ліку, глядзі, тое ж мерапрыемства, калі цераз Беларусь прайшлі падманкі шахедаў, то ёсць ж некалькі версіяў. З аднога боку, мы стараліся, мы там з палякамі супрацоўніцтва, мы ім перадалі, а з другога боку, это самае, яны што прымусілі? Яны прымусілі высветліцца ўсе размяшчэнні супрацьпаветранай абароны Польшчы, таму што станцыі выходзілі на баявы рэжым, што называецца, на рэжым выпраменьвання. І вот тут яны якраз фіксуюцца па этому самому выпраменьванню.
То бок якраз з беларускай тэрыторыі і з расійскай якраз фіксавалася, дзе знаходзіцца што больш. Разумееш, і такі варыянт магчымы. Так што не ўсё так проста. Відавочна, што Расія нешта рыхтуе, і вот тут усё пытанне, наколькі ў гэтым проста зацікаўлены Кітай. Усё. І калі акажацца, што такі ж ўсё ж такі Кітая, то ну, тады можна гаварыць, што трэцяя сусветная, яна ўсё ж такі непазбежна. Што ж, паважаны гледачы, мы ў прамым эфіры, таму, калі ласка, калі ёсць пытанні, пішыце іх у чаце пад гэтым відэа. Канешне, ставце падабайкі, калі для вас гэта бяспечна. Сергей, давайте зараз да змены рыторыкі Трампа. Ён вось зноў заявіў прама, што Украіна не толькі здольная перамагчы Расію, але і вярнуць усе страчаныя тэрыторыі. Ну, да слоў Трампа ўжо неяк складана, да, так сур'ёзна адносіцца, таму што ён сёння кажа адно, заўтра другое, і вось гэта вось яго такое ваганне ў адзін у другі бок. Але ўсё ж такі вось гэтыя словы, яны пра штосьці кажуць, ён больш, скажам так, ужо будзе больш падтрымліваць Украіну, альбо што гэта было? Ці проста зноў такая палітычная гульня? Я спадзяюся, што ўсё ж такі вакол яго багата разумных людзей. Там же цэлыя інстытуты, якія работаюць над геастратэгіямі усім. А той як бы замыкаецца ў сабе, это факт. І, канешне, у прынцыпе, украінскі тэмат ёй, ну, вот асабіста трампаўскай, скажам так, ну, ён же ж камерсант, разумееш? Ён вельмі доўга спадзяваўся, што удасца перакупіць Расію менавіта нейкімі прапановамі па Антарктыцы, што ён адцягне яе ад Кітаю. То бок яўна ягоная адміністрацыя недаацаніла залежнасць на сённяшні дзень ужо Расіі ад Кітая. Ну, але спробу тое, што да, Пуціна ён назваў, Трамп назваў папяровым тыграм, а гаворыць пра тое, што ўсё ж такі яму данеслі ягонае, як бы так, атачэнне ўдалося яму данесці, што глядзіце, у колькі прайшло часу. Калі мы ўзгадваем яшчэ, напрыклад, увесну, Трамп заяўляў, што Украіна, ну, не варта было ўвогуле звязвацца з Расіяй, не трэба было ваяваць, трэба было там ці здацца, ўсё, таму што з такой вялікай краінай, ну, нерэальна ваяваць. А тут яму, відаць, усё ж такі, ну, рэальна раскладку далі, што за ўвесь летні наступ Расію, ў прынцыпе, ну, што, там 300 кілометраў адваявала, ці што? Заваявала, акупавала. Усё за этот час. Прычым бываецца у стэпах там дзе-небудзь Данеччыны, Луганшчыны, дзе, ў прынцыпе, нават няма за што захапіцца, дзе ні населеных пунктаў, дзе нічога няма, адзін голы стэп, вот там от русакі паціху прасоўваюцца па 3-5 кілометраў, да. А дзе ёсць ужо нейкія населеныя пункты, там усё, там усё пазіцыйная абарона, ўсё і не далей. Я ўжо маўчу пра тую лінію, самую умацаваную лінію, якую Украіна зрабіла вот на той мяжы, якая сфармавалася 15-16 годзе. То бок яны же дагэтуль прарваць не могуць. І таму, відаць, Трампу это данеслі. Трамп ўсё ж такі робіць высновы, што не так усё як бы так прыгожа з боку Расіі, як яму это Пуцін расказвае. Таму будзем спадзявацца, ёсць шанец, ёсць рэальны шанец. І я зноўку такі вяртаюся да слоў міністра замежных спраў Украіны, вот літаральна выказаныя вот некалькі дзён таму пра тое, што вайна закончыцца ў 25-м годзе. То бок яны ж яўна зыходзяць як бы так з кансультацыі якраз у першую чаргу з амерыканцамі, з еўрапейцамі. Ну, будем сачыць, канешне. Сергей, давайте зараз да тэмы сітуацыі з палівам у Расіі, да, мы бачым, як там прыгожа гараць нафтаперапрацоўчыя заводы, там хтосьці кажа, што ўжо 20% заводаў Расіі, да, не знішчана, ну, але гарэлі, хтосьці кажа, што ўжо 40 амаль адсоткаў, але мы бачым, што амаль па ўсёй Расіі праблемы з палівам, з бензінам, там у Крыму увогуле толькі па 20 літраў на рукі даюць, так, на одну заправку. І гэта ці магчымасць для, скажем, для беларускіх прадпрыемстваў, для Лукашэнкі ўсё ж такі зарабіць грошыкаў, якія зараз вельмі патрэбныя вось менавіта на гэтай сітуацыі. Евген, и так, и не так, потому что я со здзіўленнем, например, поглядел, что месяц тому белорусские НПЗ на таким голодняку сидели, что просто катастрофа. Не было спажыўцоў, не было покупцоў на беларускае паліва, адпаведна, это самое, з Расіяй пастаўкі былі абсолютно мізэрныя. Хаця мне падавалася, што Расія даўно мусіла ўжо пераключыцца
у першую чаргу на Наваполацкай, Мазырскай арыштоўваць у сваіх інтарэсах. Але ж акрамя авіяцыйнага паліва, якое заўсёды яны на Мазыры бралі, то чамусьці масава пакуль што такога і не было. Натуральна, па меры выбівання Расія ўсё ж такі будзе звяртаць увагу на наш бок. Але ж з другога боку разумееш, што Беларусь даўно ўжо ў прынцыпе для Украіны это законная военная цель. І сэнсу укладацца, скажем так, у тым ліку это Мазырскі і Наваполацкі, калі раптам у Украіне нехта возьме і лупане па заводзіку, які літаральна ў 70 кіlometrах ад Украіны. Таму я так думаю, што Расія не надта разлічвае. Мы ж з вами бачым, што Лукашенко ў першую чаргу ён вельмі радаваўся, калі быццам вы знялі санкцыі з Белавіа. Насамрэч санкцыі не знялі, санкцыі проста прыпынілі. Я нагадаю, ёсць метода і General License. Так тое, што датычыла якраз то самое Белавіа, это просто General License. Ее просто прыпынілі тэрмін дзеяння, прычым яны традыцыйна прыпыняюць на паўгады, пасля чаго трэба падаўжаць, ці яна аўтаматычна скасоўваецца. Все. Так таксама у Лукашэнкі была на пэўным этапе эйфарыя, што зараз з Белавіа здымуць рэальна санкцыі, і ён стане расійскіх усіх гэтых пасажыраў вазіць з Расіі на захад па ўсім свеце, зарабляць на этом немераныя грошы. І ўзніклі там шалёныя думкі, ледзь уже дзе ж самалётаў-то накупіцца, каб усіх гэтых рускоў перавезці. Аказалася фігушкі, ўсё яны цудоўна разумеюць. Бо амерыканцы разумеюць, з кім маюць справу, таму санкцыі нават не знялі з борта нумар 1, з лукашэнкаўскага самалёта не знялі. А по-другое, тут жорсткія абмежаванні, па Белавіа. Нагадаю, што это прыпыненне, а не скасанне. І плюс, забаронены ўсё палёты ў Расію. То бок ніякіх палётаў ў Расію не будзе. Табе і ўсё. Это такая ж байка з гэтым самым, з НПЗ з нашымі. То бок Расія, да, канешне, яна зверне калі-небудзь, калі ў іх там зусім ўсё крытычна стане. Але ж, слухай, аб'ёмы нашых заводаў, яны не могуць забяспечыць сур'ёзна, аб'ёму ў параўнанні з тым, які Расія спажывае на сённяшні дзень. Паглядзіце, колькі аўтамобіляў зараз. Мы з вами калісьці у старым Егіпце, там эта тележка была адна ў фараона на ўвесь народ, і весь народ ганарыўся, бачыць у нашага фараона, якая там залачоная тележка. А зараз практычна кожнай сям'і это залачоная тележка. Таму возьми ты напасіся керасіна на ўсіх. Так сабе, блин. Так что я думаю, что основные два белорусских НПЗ это кропля ў моры. Сергей, зараз шмат кажуць пра магчымую новую хвалю мабілізацыі ў Расіі. Што вы думаеце на гэты конт і ці магчымая яна ў бліжэйшы час? Нават калі паглядзець на сітуацыю на фронце, як Расія загразла, і шмат хто з розных ваенных экспертаў кажа, што без новай мабілізацыі ў іх нічога не атрымаецца прарваць як мінімум гэту абарону украінскую. Что Россия заявила про мобилизацию 135 тысяч, то бок пакуль што больш не рызыкуе. То бок яны стараюцца вялікія рады не кранаць. Ні Москву, ні Піцер, дзе можна народ забунтаваць, яны стараюцца такія цэнтры абыходзіць. В асноўным якраз перыферыя, рабочыя гарады, дзе-небудзь это за Уралам, там дзе, калі нават забузяць, то ўсё роўна, калі не будзе расійскай прэсы асвятляць, то ніхто і не даведаецца. Насамрэч абсалютна маеце рацыю, тому што для Пуціна зараз для таго, каб свой прорыв на украінскім фронце, яму трэба праводзіць вельмі сур'ёзную татальную мабілізацыю, а яны асцерагаюцца это рабіць. У сярэдняй масе глыбіннага народа перасталі разумець. Глыбінны ж народ любіць толькі перамогі. Калі яму пернікі кладуць у рот, тады это добра, тады цар добры. А калі цар гоніць на смерць, ўсё роўна тут нейкі, па-мойму, будзе парог, калі
як бы так русакі ўсё ж таки зразумеюць, што ну, надта багата ім каштуе ўжо этой кавалачкі этой украінскай зямлі. І можа не такія ўжо яны ім і патрэбныя. Сергей, таксама вось цікава з'явілася інфармацыя, што ЗША Келах сказаў нібыта, што ЗША вядуць свае перамовы з Пуціным праз Лукашэнку. The Guardian пра гэта напісала. Чарговае ПСО, альбо сапраўды Лукашенко такую вагу мае, што ён вось зараз праз яго ідуць перамовы ЗША і Масквы. Ну, слухай, то самае, ён же прадаваў, як спальпаўся. То бок ён 30 гадоў ужо ведае там усіх гэтых двайнікоў, трайнікоў, з кім на якой мове размаўляць, хто сапраўдны, хто не сапраўдны. Таму што ну давайте будзем як бы так, я не прыхільнік тэорыі змовы, але ж ну вот па лініі арганізацыі гуртавання беларусаў свету бацькаўшчына, калі яна яшчэ была, як бы функцыянавала, і калі ў Мінску праводзілі мы з'езды, калі з'язджаліся беларусы са ўсяго свету, то у тым ліку праязджалі некалькі генералаў з Расіі беларускага паходжання, якія тады ўжо казалі, што ў прынцыпе, што ну першага Пуціна не было ўжо недзе на ўзроўні 2003 года, што это ўжо як бы так двайнік. Ну і натуральна, слухай, ва свеце ну не такія. Я бачыць это самыя фоты, што нават структура твару цяперашняга Пуціна не падобная на структуру на вот называется кивиса, не такие, фактура самого лица бросается. Все же нормальные люди, як бы так задаются это питание, правда это чи неправда. Ну і багато у кого узнікає сумніння. Тому, як би так, ну, Лукашенко давно себе продає як спец, той, хто розбирається менавіта, що там з ким треба говорити, на якій мові, якою треба доносити, якими наративами, які будуть почуті. Другое, в этом же блоку ён себе продаваў як спецыяліст у тым ліку па CDP. Ну і мы бачым, што ў прынцыпе, напэўна, яму ўдалося дасягнуць нейкага поспеху, таму што ну усе мы з вами у тым ліку абмяркоўвалі, што для Трампа, як гэта не цынічна гучыць, для яго палітвязня это не ёсць ліквідны тавар. То бок выпуск закладнікаў. Бок яны ж не гавораць, што палітвязні, яны гавораць, што дзякуючы вы такой великий это президент, вельмі шановны, але дзякую, што выпусцілі закладнікаў, да. То бок яны судно разумеюць, з кім маюць справу і пра што. То бок на маё разуменне Лукашенко сумнеў, як бы так, ўсё ж такі мінулым годзе летась, калі ён запрашаў падчас нейкіх запрашаў для вывучэння беларускай тэрыторыі, на маё разуменне ў Еўропе і ў Штатах это мала каго наткніла, што як бы так кітайская народна-асвабадзіцельная армія, да, НУАК Китая, раптам можа апынуцца на мяжы еўразвяза. То бок, по-моему, вот этот аргумент таксама вельмі важны. І плюс сюды ж, ну вот усё ж таки яны даносяць Макей калісьці пачынаў наратыў, церцель працягвае ўсё астатняе, тое, што нам важна не трэба, каб расійскія войскі стаялі ў Гроднай і Брэсце. І падобна, што это ўсё ж таки наратыў ён знаходзіць у пачалі гуляцца, да. То бок Беларусь на сённяшні дзень становіцца аб'ектам гандлю, аб'ектам гульні паміж Злучанымі Штатамі, апасробленымі Китая і Расіяй. То бок для нас это, у прынцыпе, это пазітыўна, тому што з'яўляецца нейкая альтэрнатыва Расіі. Бо раней нас паглынала паступова крок за крокам толькі Расія. Зараз з'явіліся іншыя гульцы, якія як бы маюць свае стратэгічныя планы. Ну і калі удасца ўсё ж такі нават такімі гонкамі, высілкамі адцягнуць Беларусь з кіпцюром у Расіі, то это, ну, в прынцыпе, это не кепска. Што ж, будзем сачыць за падзеямі, Сергей, сустрэнемся з вамі ў наступны чацвер а 21 па Менску, як звычайна. Дзякую вам за эфір, гонар і годнасць.
Паважаны гледачы, нагадаю, сёння з намі быў заснавальнік белага легіёна Сергей Бульба. Падабаечкі і, канешне, не забывайцеся, калі у вас ёсць магчымасці, вы не ў Беларусі, вось падтрымаць наш канал, каб мы ўсё ж такі змаглі вярнуцца на нармальную працу на 5, як мінімум, эфіраў на тыдзень. Ну што ж, сустрэнемся з вамі ў наступны чацвер. Беражыце сябе. Жыве Беларусь!